Лукашенко нібито закликав готуватися до наземних військових операцій. На нараді з обороноздатності і розвитку ВПК Білорусі диктатор закликав готуватися до потенційної війни, ґрунтуючись на досвіді конфлікту Ірану і США. За словами Лукашенка, американці намагалися закидати Іран бомбами та ракетами, але так і не перемогли. Без наземної операції нікуди, зробив висновок Лукашенко. Також його цікавить, як діятимуть Збройні сили Білорусі у разі агресії, якщо війна. Що робитимемо? Запитав у присутніх самопроголошений президент. Сергій Бурба, білоруський громадський та політичний діяч, засновник Білого легіону і голова Білорусі 2.0 «Робім разом» долучається до нашого ефіру. Щирі вітання вам, пане Сергію. Добрий вечір, вітаю. Отже, шириться, що Лукашенко закликає готуватися до війни, до наземних операцій. В Українському центрі протидії дезінформації говорять про те, що таких жодних вказівок від Лукашенка не було. Нібито він розмірковував лише про те, аби змінити підходи до озброєння власної армії і аналізував бойовий досвід інших країн, в даному контексті Ірану та Сполучених Штатів Америки. Поясніть, будь ласка, готується Лукашенко до якоїсь наземної операції чи ні? Яго вельмі хвалюе, каб супраць яго не правялі наземную аперацыю. Ён, задушыўшы пратэсты 2020 года, беларускія пратэсты, ён зараз упэўнены, што ўнутры ў яго ён забяспечаны, бо асноўныя пасіянары ці выціснутыя з краіны ў вялікай колькасці, ці сядзяць па турмах, і таму ён вельмі асцерагаецца толькі наземнай аперацыі супраць яго. Іншых ворагаў ён для сябе, хто яго можа змясціць, не бачыць, апроч России, конечно. Потому что ён увесь час спрабуе балансаваць, асабліва зараз, калі загаварылі пра вялікую здзелку са Злучанымі Штатамі, якая, в прынцыпе, пачынае крытычна не падабацца Маскве, то вот адтуль Лукашенко чакае, што нешта можа шкоднае прыляцець. А так ад усяго астатняга свету ён хіба глядзіць, назірае, ён разумее, што як у Венесуэле яго выкрадаць ніхто не стане, бо у нас няма нафты. Это раз, і агулам сітуацыя іншая. Іранскую сітуацыю ён прымірае на сябе, тому што я нагадаю, глядзіце, пра гэта мала хто гаворыць, але ж цэнтральным пунктам якраз этой вялікай здзелкі з Трампам стануць таксама ядзерныя матэрыялы. У прынцыпе, Беларусь валодае прыкладна такой жа колькасцю узбагачанага ўрану і колькі там кілаграмаў збройнага плутонія. Яны мусяць стаць менавіта, скажем так, стрыжнем этой вялікай здзелкі. То Лукашенко, іранскі досвед для яго вельмі цікавы. І як на маё разуменне, візіт у КНДР якраз быў звязаны з тым, што параіцца з кімам у тым ліку, як это не прыдзешавіць, за што это прадаць свой плутоній, ці ўвогуле так не прадаваць і спекуляваць на гэтым. То бок Лукашенко зараз збирає інформацію на гэтую тему. А от поясніть, будь ласка, детальніше, чому зараз Лукашенка настільки цікавить іранський досвід, звідки він може відчувати загрозу? Якщо ви говорите, що Сполученим Штатам Америки він як диктатор не цікавий, тому що немає нафти, під Російською Федерацією Лукашенко, вибачте за таке пряме висловлювання, уже давно-давним, і економічна ось ця його залежність і політична так само прослідковується дуже давно. Так які він загрози для себе вбачає, що йому раптом тепер треба готувати більшу кількість озброєння, перенавчати армію і загалом знаходити якісь нові підходи? Ён ведаеце, ще один момент, який його цікавить і натхняє у Корейській Народно-Демократичній, це якраз эта працовна династія президенту. Згадайте, там же это Кім Чен Ін, Кім Чен Ір, там колькі їх уже було, здається, портретики міняються, а система застається одна і та ж. То Лукашенко, глядячи на своих сынов, на Виктора, на Николая, особливо на молодших, ён марыць зрабіць такую ж самую дынастыю. Вельмі яго цешыла, калі Россия прапанавала, быццам бы Лукашенко сам сабе прыдумаў, што нават не завесці сваю ядзерную зброю, а вярнуць тое, што беларусы аддавалі па Будапештскаму мемарандуму. Тое, што разам з Украінай мы тады аддалі ядзерную зброю, калі Савецкі Саюз ляснуў так. То Лукашенко сам сабе прыдумаў, што вернуць ядзерную зброю, і ён тады зможа будаваць сваю дынастыю,
Кім Чен Лу умоўных, як бы даскону дзён як бы самага малодшага. Ну і ўсё, што як бы так замінае ў этой схеме, яго як бы так хвалюе і турбуе. З Пуціным ён усё ж такі, ну, відаць, спадзяецца дамовіцца. Хаця от апошняя сустрэча колькі дзён таму, якая адбылася ў Маскве, яна ніяк не сведчыць про тое, што яны знайшлі агульную мову. Больш таго, Лукашенко прывёз прынамсі 3 пакеты эканамічных, скажем так, пад якія хацеў выдурыць у Пуціна грошы. Але ж Пуцін катэгарычна не выдзяляе грошы ўжо больш, ну, амаль 1,5 гады вот, на падтрыманне беларускай эканомікі. Лукашенко, конечно, в этом плане вярнуўся вельмі расчараваны. І пагаворваюць вот якраз у Маскве, як бы так, Пуцін намекнуў, што за што табе даваць грошы, калі ты не выконваеш тое, што ад цябе патрабуецца. Адным з варыянтаў, што ад Лукашэнкі патрабуецца, это ў тым ліку адцягванне, расцягванне украінскіх збройных сіл, то бок стварэнне пастаянных нейкіх праблемаў на беларускім накірунку, для таго, каб Украіна ў тым ліку мусіла зняць колькі баявых брыгадаў, напрыклад, з запорожскага накірунку і трымаць іх на беларускім. Відаць, вот это, як бы так, для Пуціна это адзінае, што ён можа даверыць беларусам у дадзеным выпадку. Я выключаю абсолютно наземную операцию менавіта, что белорусы будут заходить в Украину, потому что ну, это самогубство, это безумовно. А якщо не білоруси, а якщо Російська Федерація, там же ж інтеграція, дай Боже, і традиційні навчання, і російська зброя, і російські військові. Чи може в один момент статися так, що ось це традиційне балансування Лукашенка з одного боку, що він союзник, а з іншого боку ми не хочемо війни, все-таки переросте, що традиційно Білорусь, як раніше ми побачили, може стати таким плацдармом для Російської Федерації? Пакуль пра гэта нішто не сведчыць. Глядзіце, русакі выграблі з беларускіх складоў усё, што можна было, усе расходнікі выграблі яшчэ ў 22-м годзе. І вот калі якраз пачнецца завоз, калі пачнуць набоі завозіць, калі пачнуць снарады завозіць, вот тады будзе сведчыць, што нешта намячаецца. Пакуль нічога з гэтага, ну, няма такіх фактаў, няма пацвярджэння. Усе расійскія сілы на сённяшні дзень на беларускай тэрыторыі можна ацаніць недзе ў 2500. Збольшага это абслуга якраз 2 РЛС, это яшчэ з часоў Савецкага Саюза, это Івацевіча і Вілейка. Трошку іх супрацьпаветранай абароны іх у Барановічах. Ну і зябраўка з боку, 2 аэрадромы, якія Расія ціснула ў 22-м годзе ў беларусаў і зрабіла там свае анклавы. Ну, але ж это абсолютно не тыя сілы, якімі можна наступаць для таго, каб дасягнуць нейкага поспеху. Я нагадаю яшчэ раз, што логіка таго, хто наступае, ён мусіць мець перавагу над тым, хто абараняецца мінімум 4-5 разоў для дасягнення нейкага поспеху. Што ведаеце, што як бы так можа быць небяспечным, это якраз ДРГ, таму што ёсць інфармацыя, што, напрыклад, тыя ж беларускія сілы спецыяльных аперацый, калі яны выходзяць на навучанне ўздоўж беларуска-украінскай мяжы, то, ў прынцыпе, яны як бы так вывучаюць ландшафт Ровенскай вобласці, Львоўскай вобласці. То бок вот на гэта хопіць сіл якраз вот на дробныя шкодніцтвы, што называецца ДРГ, адпраўляць, это да, это як бы так можна зрабіць, напэўна, умоўна беларускімі рукамі. Таму што я нагадаю, глядзіце, вот зараз камандуючы ўнутраных войск Николай Карпенков, ён же ж намеснік міністра ўнутраных спраў, ён ужо з месяц якраз шчыруе па Гомельскай вобласці. Што ён там робіць, там халера яго ведае, але ж я нагадаю, што Николай Карпенков это якраз той, хто стварыў 16 УСН, атрады спецыяльнага назначэння, дзе якраз перамешаныя былыя бойцы беларускага спецназа з вагнерамі, якія легалізаваліся, засталіся на беларускай тэрыторыі. То вот ягоная прысутнасць менавіта на Гомельшчыне, яна можа быць небяспечнай і якраз сведчыць пра тое, што нейкія рыхтуюцца правакацыі, але ж ну, это не вайсковае, не наземнае наступленне, што называецца. Это якраз тое, што вот можа быць на выгоду Пуціну для таго, каб турбаваць Украіну, каб Украіна больш увагі ўдзяляла беларускаму накірунку, не больш таго.
Пане Сергію, тоді поясніть, будь ласка, ще одну важливу річ. Якщо ви говорите, що на даний момент немає там в Білорусі ресурсів і Україна більш-менш в відносній безпеці, ну, звісно ж таки, не забуваємо про ось ці ДРГ і ті факти, які ви розповіли, то чи в такій безпеці можуть зараз почуватися країни НАТО, Польща і країни Балтики? А вот тут, на моє розуміння, якраз білорусів Росія, коли буде скористовувати, то якраз на Балтійський накерунок. Бачите, тут кілька факторів супадає. Я, до речі, міркував з українськими бойовими офіцерами, які не іпсошні, а менавіта бойові офіцери, да, от, які планували, що Росія може перенести акценти з українського накерунку менавіта на Балтійський недзе летом 27-го. Але ж, глядячи, як розгортується ситуація, вони остерігаються, що Росія може пойти якраз на Балтію якраз летом 26-го. І в першу чергу тут якраз це може бути зроблено якраз руками білорусів. От що саме шкодне. Ведаєте, от розглядаючи детально, як кожна країна, Польща, Литва, Латвія, як вони сприймають цю небезпеку, то я вам скажу, що складається враження, що Польща, навіть коли почнуться проблеми з Литвою чи з Латвією, Польща зробить вигляд, що якби так це нас не дотичить, і вельми велика вірогідність, що Польща не влізе, не вмішається. Єдине, хто якби так, ну от наскільки я бачу, серйозно якби допомагає Балтії, це у першу чергу, звісно, Британія і на здивлення Іспанія, да. Немцы ж не реализовали свой проект с этой бригадой, яку вони збиралися розмістити на території Литви. Але ж от іспанці прислали 4 тисячі своїх, якби так, жонерів. Тобто, розумієте, і вельми удалий момент для Путіна. Зараз Трамп покривджений на Європу за те, що Європа не стала, скажімо так, робити по ягоним загаді усе, як він хотів супроти Ірана. Але ж це відкриває дорогу до того, що коли Росія почне нешта робити супроти країн Балтії, то Трамп так само відмовиться допомагати, скаже, ви мені не допомогли з Іраном, я вам не буду допомагати, мовляв, самі там змагаєтеся, самі справляєтеся. Ой, дякую вам, пане Сергію, за детальні роз'яснення, за те, що допомогли розібратися в цій ситуації. Долучились до нашого ефіру Сергій Бульба, білоруський громадський та політичний діяч, засновник Білого легіону і голова Білорусі 2.0 робимо разом. Долучився до нашого ефіру і говорили ми про загрози з боку Білорусі.